Чацвер 5 верасня. Вітаю спадарства. Эфір працягвае Белсадзум. З вами Віталд Сіўчык і вось тэмы нашага выдання. Узурпатар любіць заходнія аўтамабілі. Журналісты выявілі, што запчасткі для гаражу Лукашэнкі ў абыход санкцыяў пастаўляе былы вязень СІЗА. Рэжым не з усімі перасварыўся. У Беларусі затрымалі нібыта японскага шпіёна. Меня зовут Наканиши Масатоси. Прызналі, што збілі беспілотнік, але не сказалі, чый. Войска афіцыйна заявіла аб працы супрацьпаветранай абароны. Праект Бюро Медыя апублікаваў новае расследаванне пра абыходжанне заходніх санкцыяў. Каманда журналістаў разабралася, як, нягледзячы на абмежаванні, міжнародны холдынг з беларускімі каранямі «Армтэк» працягвае гандляваць у Беларусі і Расіі запчасткамі для замежных аўтаў. Журналісты выявілі, што між іншага менавіта «Армтэк» абслугоўвае гараж Лукашэнкі, гаражы КДБ ды іншых сілавых структураў. Таксама, дзякуючы менавіта гэтай кампаніі, тавары падвойнага прызначэння трапляюць з Еўропы ў Расію. Ва ўмовах санкцыяў бізнэсоўцы зарганізавалі даставу праз трэція краіны, на якія не распаўсюджваюцца эканамічныя абмежаванні. У ланцужку між іншага задзеялі Казахстан, Турцыю, Кітай. Прыбытак кампаніі ў параўнанні з даваенным нават павялічыўся, адзначаюць расследавальнікі. Групу «Армтэк» заснавалі браты Олег і Вадзім Грынкевічы. Апошні, паводле следчых журналістаў, у 2013 годзе нават правёў некалькі месяцаў у ізалятары па абвінавачванні ва ўхіленні ад выплаты падаткаў. У сваю чаргу Олег Грынкевіч адказаў журналістам, што кампанія «Армтэк» не парушае санкцыяў і не супрацоўнічае з бюджэтнымі арганізацыямі ў ніводнай краіне. А да нашай праграмы далучаецца Алесь Ярашевіч, журналіст-расследавальнік праекту «Бюро Медыя». Спадар Алесь, вітаю. Вітаю. Пачнем вось ад гэтых сведчанняў Олега Грынкевіча. Ён кажа, што гэта ўсё няпраўда, што яны вось не супрацоўнічаюць увогуле з ніякімі бюджэтнымі арганізацыямі і санкцыяў не парушаюць. Уласна, што вы маглі адказаць на гэта? Ну, гэта выглядае вельмі дзіўна, бо я спачатку яго распытваў наконт паставак тавараў, запчастак у Расію ў абыход санкцый. Ён кажа, што не, мы не парушаем ніякія санкцыі. А потым кажа, а вы ўвогуле што за журналіст такі? Адкуль? Я кажу, з Беларусі. Так, а што вы не ведаеце, што вот у Беларусі это санкции постольки-поскольки, что вы себе там собираетесь там пришить некую там криминальную справу и так далее, типа, я не маю права не порушать санкции. Он сказал так, и это дивно выглядае, что быццам бы у Беларусі санкции, якія накладзены на Беларусь, яны, я так зразумеў з ягоных словаў, можа быць і не, бо ён потым перастаў са мной размаўляць, что тыя санкцыі, якія былі накладзеныя на Беларусь, яны нелегітымныя. Таму мы можам іх парушаць, да? І гэтак далей. А потым кажа, што я яго, ці ёсць у вас там якія яшчэ пытанні да мяне? Я кажу, так, мяне цікавіць ваше супрацоўніцтва з кампаніяй «Белтрансспецаўта», якая падпарадкоўваецца справамі Лукашэнкі і гэтак далей. Ён адразу пачынае адмаўляць, што мы там з ніякімі бюджэтнымі арганізацыямі не супрацоўнічаем, у нас яшчэ ў палітыцы з 90-х гадоў прапісана, пазбегнуць карупцыі і гэтак далей. А калі заходзіш на сайт дзяржзакупак, госзакупкі.бай, то там просто бачна, што еўразапчастка там у гэтым годзе там сотні тендеров просто выйграла на пастаўку запчастак для фактычна гаража Александра Лукашэнкі. Гараж Александра Лукашэнкі, таксама гараж КДБ і іншых сілавых ведомстваў фігуруюць у вашым расследаванні, і вы сцвярджаеце, што вось уласна гэтая фірма, група «Армтэк» супрацоўнічае з імі. Яшчэ адзін момант, на які я звярнуў увагу ў расследаванні. Іншы з братоў, Вадзім Грынкевіч, вы кажаце пра тое, што ён у сацыяльных сетках посціць відэа, напрыклад, з выканаўцамі Юрыем Шаўчуком ці Андрэем Макарэвічам, якія адназначна выступаюць супраць расійскай агрэсіі. І адначасова вы сцвярджаеце, што вось гэтая фірма прадае ў Расію, пастаўляе ў Расію запчасткі, якія могуць быць выкарыстаныя ў вайсковай
тэхніцы. Ці гэта такая нейкая, я не ведаю, крывадушнасць, на вашу думку, ці увогуле у вас ёсць доказы, што гэтыя запчасткі могуць быць выкарыстаныя ў ваенных мэтах? Ну, у нас няма доказаў, што запчасткі выкарыстоўваюцца ў ваенных мэтах. Мы праглядзелі просто звесткі пра гэтую кампанію АПР. Гэта асноўная фірма, якая гандлюе на расійскім рынку запчасткамі групы кампаній Армтэк. Мы паглядзелі, в яе, напрыклад, няма дзяржаўных тэндэроў і немагчыма выявіць, што яны, напрыклад, пастаўляюць там падшипнікі, напрыклад, для нейкай вайсковай тэхнікі. То бок мы гэтага не ведаем, мы не можам сцвярджаць, але тыя ж падшипнікі, яны унесены ў такі своеасаблівы санкцыйны спіс, яны лічацца таварамі двайнога прызначэння, бо іх знаходзілі ў тэхніцы, якая была падбіта на полі боя в Украіне, у расійскай тэхніцы, я маю на увазе. І это сапраўды выглядае як такое крывадушша, таму што з аднаго боку ён посціць, Вадим Гринкевич, я маю на увазе, посціць відэо з канцэртаў Юрія Шевчука альбо Андрэя Макарэвіча, якія вядомыя сваёй антываеннай пазіцыяй. З іншага боку, Армтэк шчыльна працуе на расійскім рынку. Расійскі рынок увогуле для гэтай групы кампаній асноўны, таму уведзеныя санкцыі былі для іх пагрозай, але яны знайшлі выйсце, як выкруціцца з сітуацыі і, дарэчы, зарабілі падчас вайны, пасля яе больш, чым да вайны. У іх абароты зараз у год каля $1 мільярда складаюць на расійскім рынку толькі. Гэта акурат яшчэ на сведчанне пра тое, як дзейнічаюць часта санкцыі, не заўсёды мэтава. Яшчэ адзін момант. Вадим Гринкевич, паводле вашых звестак, у свой час некалькі месяцаў правёў у ізалятары у Беларусі. Пасля адтуль быў выпушчаны, бо заплаціў вялікія грошы. Адначасова група Армтэк, якую ён таксама ствараў, дае тэхніку для сілавых ведомстваў у Беларусі, якія рэпрэсуюць грамадзянаў. Што гэта? Нейкі стакгольмскі сіндром ці проста грошы не пахнуць? Я не ведаю нюансаў. Нюансы можна было б даведацца, калі б гэтыя людзі пагадзіліся, напрыклад, са мной паразмаўляць. Там той жа Вадим Гринкевич альбо Олег Гринкевич, але Вадим не падняў проста слухаўку, калі мы яму тэлефанавалі. Олег быў такі нешматслоўны і гэтак далей. І немагчыма было яго распытаць, як у іх увогуле гэтае супрацоўніцтва з дзяржаўнымі сілавымі структурамі усталявалася. Бо выглядае, напрыклад, што Армтэк, адзін з уладальнікаў Армтэка патрапіў за краты, выплаціў выкуп і выйшаў на волю. А потым, праз некаторы час, кампанія пачынае пастаўляць запчасткі для розных дзяржаўных структур, у тым ліку сілавых ведомств. Проста Армтэк, каб вы разумелі, ён адзін з самых буйных пастаўшчыкоў запчастак на беларускім, расійскім рынку. І таму ж гаражу Лукашэнку фактычна дзе іх браць. Толькі у Армтэка можна закупаць у іншых кампаній. Але я з калегай на эту тэму размаўляў наконт затрымання Вадима Гринкевича. Ён мне крыху іншую гісторыю расказаў пра такую кампанію ШТМ, якая таксама гандлюе запчасткамі, і яе уладальнік таксама в свой час патрапіў за краты, заплаціў выкуп, выйшаў на волю, а потым стаў спонсорам хакейнага клуба раптам. Так мне здаецца, ўсё ў Беларусі робіцца, што ты трапляеш за краты, плоціш выкуп, а потым на цябе яшчэ накладваюць нейкія сацыяльныя абавязкі і так далей. Хаця, можа быць, яны па сваёй волі вырашылі зарабляць гэтыя грошы. Чаму не? Стабільны кліент, там. Калі кажам пра месца пражывання братоў Гринкевічаў і агулам асноўную краіну, дзе зарэгістраваныя іхныя фірмы, ці сапраўды гэта Аб'яднаныя Арабскія Эміраты? І калі так, ці гэтае расследаванне можа перакласціся на нейкі рэальны эфект у тым, што праз, выяўленне такіх розных фактаў абыходу санкцыяў альбо нейкія падазрэнні у іх можа пасыпацца бізнес? Наконт таго, ці пасыплецца бізнес, тут вельмі складана сказаць. Так, сапраўды, наколькі мы ведаем, Олег Гринкевич мае беларускае грамадзянства і расійскае таксама грамадзянства. Са слоў аднаго з былых супрацоўнікаў Армтэка, ён адказвае за ўсходні накірунак бізнеса, то бок за гандаль запчасткамі ў Расіі.
А Вадим Гринкевич, ён якраз таки больш адказвае за заходні накірунак і гэтак далей. І калі да вайны як бы фактычна іх цэнтрам іхняга бізнесу была Еўропа, там Нямецчына, Ірландыя і гэтак далей, у Швейцарыі у іх таксама былі кампаніі, то пасля вайны фактычна цэнтральны офіс іх перамясціўся ў Эміраты, бо гэта вельмі выгаднае з пункту гледжання як бы дотрымання санкцый краіна. У тым плане, што там на все гэта закрываюць вочы. Там, Арабскія Эміраты, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, яны ўвогуле лічацца як бы такой фінансавай гаванню з вельмі высокай сакрэтнасцю, так? І кампаніі не публікуюць свае справаздачы, немагчыма даведацца, хто бенефіцыяр кампаній. Улады часто не пытаюць людзей, бізнесоўцаў, адкуль у цябе грошы і гэтак далей. Калі размова ідзе пра абыход санкцый, як бы, то яны заплюшчваюць на это вочы. Як бы, да. Хаця я ведаю гісторыю, мы вот раней публікавалі расследаванне пра дубойскую маёмасць беларусаў, і пасля гэтага выхаду гэтага расследавання я стасаваўся з двумя героямі гэтага расследавання, яны казалі нам, што у іх былі праблемы з банкамі, што банкі, калі яны пашлі там адкрываць рахунак альбо нейкія аперацыі праводзіць па сваім рахунку і гэтак далей, то клеркі, якія сядзяць у банку, паказвалі ім нашы артыкулы і казалі: глядзіце, тут вот про вас напісалі, што вы там дрэнны чалавек і гэтак далей. Што вы можете свой адказ як бы сказаць? Мы вымушаны закрыць вам рахунак і гэтак далей. То бок, некаторыя эмірацкія банкі, яны як бы стараюцца таксама як бы сачыць за тым, каб у іх былі больш-менш нейкія благанадзейныя кліенты. Гэта той выпадак, калі можна сказаць, што журналісты, як чацвёртая галіна ўлады, можа прадэманстраваць таксама сваю сілу. Яшчэ адзін момант, які звяртае ўвагу, гэта тое, што рэжым так вось ненавідзіць усё заходняе, усё бэсціць, але ад запчастак ці ад тэхнікі з захаду не адмаўляецца і хоча любымі шляхамі яе атрымаць. Вялікі вам дзякуй за тое, што далучыліся да нашай праграмы. З намі на сувязі быў Алесь Ярашевіч, журналіст-расследавальнік, прадстаўнік праекту «Бюро Медыя». Чарговае запужванне беларусаў. Камандуючы ўнутранымі войскамі Міністэрства ўнутраных справаў Мікалай Карпянкоў, які ў 2020 годзе асабіста разбіваў шкло ў менскай кавярні, плануе стварыць асобныя атрады снайпераў і аператараў дронаў. Раней гэтыя адмыслоўцы працавалі ў складзе створаных у Менску і рэгіёнах дзясятку спецпадраздзяленняў. Пра іншыя падзеі ў Беларусі і свеце ў нашым аглядзе. Министерство обороны подтвердило факт знищения целей, что залетели на территорию Беларуси сегодня ночи. Было принято решение на их уничтожение. Своевременными действиями дежурных сил по противовоздушной обороне все цели-нарушители были уничтожены. По данному факту проводится проверка. У мясцовых суполках Гомля абмяркоўваюцца начныя падзеі, называюцца месцы падзення беспілотнікаў у Новабелецкім раёне. Адзначаюць таксама, што сістэма апавяшчэння, якую бесперапынна мантуюць і выпрабоўваюць з 2022 года, не здолела папярэдзіць гомельцаў падчас прылёту расійскіх дронаў. Прынамсі 4 асобы загінулі і яшчэ 9 параненыя ў выніку страляніны ў школе Апалачы, штату Джорджія ў Злучаных Штатах. Мясцовыя ўлады заявілі, што 14-гадовага стралка затрымалі. Яму выставяць абвінавачанне ў забойстве 4 асобаў, 2 ягоных аднакласнікаў і 2 настаўнікаў. У Сейме Латвіі ухвалілі ў першым чытанні папраўкі ў закон аб дарожным руху. Паводле іх, аўтамабілі, зарэгістраваныя ў Беларусі, трэба да 31 кастрычніка альбо перарэгістраваць на латвійскія нумары, альбо вывезці з краіны. У адваротным выпадку аўта могуць сканфіскаваць. Такія абмежаванні цяпер дзеюць у дачыненні Расіі. Паводле інфармацыі парталу Дэлфі, законапраекту прысвоеная тэрміновасць. Гэта значыць, што ён пройдзе не 3, а 2 чытанні. У Беларусі антырэкорд у колькасці камбайнаў, якія згарэлі падчас жніва, заўважыў тэлеграм-канал Віцебск.Інфо. Сёлета на пачатак верасня іх налічылі ўжо дзясятак. Летась згарэлі 8 камбайнаў, год раней 4, у 2021 9. Ратавальнікі звычайна паведамляюць, што прычына загарання невядомая. У некаторых выпадках падчас пажару цярпяць людзі. Да прыкладу, у Пружанскім раёне камбайнер трапіў у рэанімацыю, у Будакашалёўскім раёне з апёкамі шпіталізавалі механізатара. Улады Японіі пацвердзілі затрыманне свайго суайчынніка ў Беларусі. Лукашэнкаўскі рэжым сцвярджае, што мужчына нібыта шпіёніў на карысць Токіа. 50-гадовага японца затрымалі 9 ліпеня.
Паводле амбасады Японіі ў Менску, японскі консул сустрэўся з затрыманым. Урад, цытата, надаў яму максімальнае падтрыманне, у тым ліку звязаўся з ягонымі сваякамі. Падрабязнасцяў не раскрываюць, таксама няма інфармацыі пра стан затрыманага, апроч сведчання, што ён здаровы. Напярэдадні ў відэароліку на Беларусь-1 паказалі чалавека, які гаворыць па-расейску. Меня зовут Наканиши Масатоси. Сцвярджаецца, што ён нібыта дзеяў у Гомлі, збіраў інфармацыю пра сацыяльна-палітычную сітуацыю ў краіне, рэалізацыю кітайскай ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях», здымаў вайсковую інфраструктуру, сачыў, што адбываецца на беларуска-украінскай мяжы. Спадарства, з намі на сувязі Владзімір Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы «Белпол». Спадар Владзімір, вітаю вас. Добрый день. Скажыце, калі ласка, ці вам штосьці вядома пра справу затрыманага японца? На самом деле никаких особенно таких подробностей нам неизвестно, потому что это очередная, скажем так, провокация режима Лукашенко и его ручных карманных спецслужб. Мы только знаем немного о самом задержанном гражданине Японии, что он давно уже проживает на территории Республики Беларусь. Он имеет документы на постоянное место жительства в Республике Беларусь, женат, жена у него гражданка Республики Беларусь, и, естественно, никогда он не попадал в поле зрения так называемых правоохранительных органов, потому что еще в 2018 году вот он женился на гражданке Республики Беларусь. Я повторюсь опять, что, по нашему мнению, то, что происходит, это очередная провокация режима Лукашенко, очередное взятие в заложники гражданина, иностранного гражданина. Вось вы кажаце, што гэта можа быць правакацыя рэжыму Лукашэнкі. Увогуле затрыманне японскага шпіёна, сама такая фармулёўка гучыць як нешта з 30-х гадоў, калі шчыравала НКВД. Падаецца, што увесь цывілізаваны свет, у тым ліку увогуле спецслужбы заходнія між сабой супрацоўнічаюць. Тут гавораць пра тое, што малюсь падданага Японіі як нейкага ворага. Вы кажаце пра тое, што яго маглі ўзяць як закладніка. Ці гэта такая сітуацыя, як з грамадзянінам Нямецчыны Крыгерам? Вполне возможно. Мы не знаем, какую именно, скажем так, какую именно игру играет режим Лукашенко. Возможно, это такая попытка повлиять на правительство Японии для того, чтобы как-то увеличить контакты между режимом и Японией. Возможно, найти эти контакты необходимо для того, чтобы санкционное давление на режим Лукашенко со стороны Японии было меньше. Вариантов много. Может быть, это очередная игра вообще Кремля, при которой гражданин Японии взят как ценный товар, как ценный заложник. Падаецца, што нават рэжым Лукашэнкі не можа ўявіць, каб Японія нападала на Беларусь, і таму як бы дзіўна ўвогуле разглядаць Токіа як нейкага ворага, то бок, на вашу думку, тут могуць быць нейкія маскоўскія матывы. Вполне возможно. Но опять-таки, режим Лукашенко и сам Лукашенко, он не самостоятельная фигура. И, возможно, это какая-то такая более многоходовка. Возможно, вообще, повторюсь, все намного проще, потому что непосредственно Япония — это высокотехнологическая страна, которая имеет очень много, скажем так, товаров, которые очень интересны для того же самого белорусского ВПК. И по последнему японскому пакету, куда попала китайская компания Shenzhen 5G High-Tech Innovation, о которой мы неоднократно говорили в своих расследованиях, различных других материалов, показывает, что между демократическими силами и государственными органами Японии имеется контакт, и там не только слышат, но и слушают, и поэтому прислушиваются к этому мнению. И на основании вот этого кейса, последнего пакета японских санкций, мы видим результат такого взаимодействия. Что естественно, не устраивает режим Лукашенко. И он прекрасно осознает, что в этом направлении, скажем, можно поработать. Но, возможно, это какая-то более многоходовая такая ситуация, игра. Санкцыі санкцыямі, але на дыпламатычным узроўні, на афіцыйным узроўні падаецца, што Японія акурат, скажем так, захоўвае такія дастаткова
фармальныя стасункі з рэжымам. Нават ёсць у Менску амбасадар Японіі. У 2020 годзе ўжо пасля сфальсіфікаваных выбараў амбасадар Японіі нават уручаў асабіста граматы даверчыя Лукашэнку. Дык навошта тады ўвогуле рэжыму завастраць сітуацыю, калі Японія застаецца адной з нешматлікіх заходніх краінаў, якая вось мае такі непасрэдны контакт з ім? Потому что ситуация, скажем так, кулуарно очень сильно изменилась. Взаимодействие между Лукашенко и Китаем в интересах России опять-таки дважды показывало японское издание Nikkei Asia, которое на основании материалов, которые передавал Белпол, делало, скажем так, достаточно резонансные материалы, которые, в результате которых даже министру иностранных дел Великобритании пришлось обратиться к министру иностранных дел Китая с требованием, чтобы Китай не передавал ни Беларуси, ни России какие-либо технологии, которые в конечном итоге поступают в виде уже готового вооружения на фронт в Украине. И, насколько нам известно, ситуация и взаимоотношения между Японией и официальным Минском, режимом Лукашенко, не такие, какие хотелось бы иметь именно Лукашенко. И ситуация только ухудшается, потому что, опять-таки, взаимодействие с Китаем, общая тенденция мировая, что давление на режимы, что московский, что минский, необходимо увеличивать, она есть. И Япония здесь, опять-таки, по нашей информации, хочет играть более весомую роль. Мы звыкліся да таго, што на дзяржаўным тэлебачанні ўжываюцца рознага кшталту эпітэты, таксама абразы ў дачыненні да заходніх краінаў, да нашых суседзяў, да палякаў, да уладаў, не ведаю, Літоўскай рэспублікі, да Ўкраіны і гэтак далей. Але вось калі паглядзець гэты анонс, які выйшаў на БТ, і тое, як яны увогуле смакуюць гэтае затрыманне японскага падданага, як яны кажуць пра правал самураі і гэтак далей, навошта вось яны распальваюць, на вашу думку, нейкія такія эмоцыі ў дачыненні да падданага краіны, зноў-такі, якая далёка ад Беларусі, якая паважаецца ва ўсім свеце. Навошта гэта патрэбна на ўнутраны рынок прапаганды? Пропаганде безразлично, на самом деле, на мнение, например, японской стороны. Мы неоднократно слышали антисемитские высказывания на так называемых государственных телеканалах по отношению к Израилю. И здесь это общая тенденция. Уже маховик, даже пропагандистский маховик, так раскручен, что он просто на самом деле неадекватен. И никогда он уже не вернется в то русло какой-то действительно адекватности, адекватной подачи информации, объективной подачи, разносторонней подачи информации. Никогда такого уже не будет, потому что те условия, которые появились, сложились после 2020 года, они привели к тому, что иначе быть не может. У Лукашенко банальная паранойя. Потому что, по его мнению, все то, что делалось с 2020 года, это в конечном итоге привело к 2020 году, и поэтому больше поступать именно так он не хочет. А пропагандисты, собственно, выполняют заказ своего хозяина, и они будут делать все то, что нравится ему до того момента, пока он не скажет «стоп». А, как показывает время, «стоп» он говорить не собирается. Сапраўды мы бачым, што беларускае дзяржаўнае тэлебачанне, цяпер, як то кажуць, ужо даўно, але асабліва бачна, што для аднаго гледача, у адрозненні ад Белсату. Спадар Владзіміра, вялікі вам дзякую за тое, што далучыліся да нашай праграмы. А з намі на сувязі быў Владзімір Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы Белпол. Астэроід даўжынёй каля 1,5 метра згарэў у небе над Філіпінамі. Відавочцы назіралі зіходкі вогненны хвост даўжынёй некалькі метраў. Паводле еўрапейскага касмічнага агенцтва невялікія касмічныя целы падаюць на зямлю штотыдня. Але гэта ўсяго 9-ы выпадак у гісторыі чалавецтва, калі падзенне астэроіду удалося разлічыць загадзя. Астэроід над Філіпінамі з некалькіх ракурсаў, без каментара.
гаспадарства. Калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся, калі ласка, на наш YouTube-канал Белсат News, ставьте уподобанні и комментуйте. З вами был Вітал Ціўчык. Волі і міру вам.